Вітаю, паважаныя слухачы і гледачы гэтага стрыму. Пры мікрафоне ў студыі Еўрарадыё працуе Марыя Вайтовіч, а ў нас у гасцях пісьменніца і асветніца па гендерных і сацыяльных правах Марына Ментусова. Прывітанне, Марына. Прывітанне. Сённяшні эфір пра тое, пра што гаварыць балюча, але адначасова і пра тое, пра што варта крычаць, нават праз гады. Былы студэнт Мінскага дзяржаўнага каледжа мастацтваў Артём Каўрыга распавёў пра тое, як у 15 гадоў стаў ахвярай сістэматычнага сексуальнага гвалту з боку свайго выкладчыка Анатолія Карповіча. Гвалт адбываўся ці дома, ці ў кабінеце выкладчык прасіў студэнта рабіць масаж і займацца з ім аральным сексам. Прысутнічаў не толькі фізічны прымус, але і глыбокі псіхалагічны ціск. Дзіця было ізалявана, зламана, падпарадкавана. Гэта доўжылася месяцамі, толькі праз 15 гадоў пасля доўгай тэрапіі Артём змог нарэшце распавесці сваю гісторыю публічна. Яго падтрымалі іншыя выпускнікі гэтага каледжа, якія таксама сутыкаліся з дамаганнямі гэтага выкладчыка. Прынамсі, яны так гавораць. Такім чынам, мы бачым, што гэта не адзінкавы выпадак, гэта сістэма, у якой трывае гвалт і замоўчваецца. Заклікаю вас не маўчаць, быць актыўнымі, пісаць каментары і пытанні пад гэтым стрымам. Канешне, калі для вас гэта важна і калі для вас гэта бяспечна. Мы ж пачынаем, Марына, скажыце, калі ласка, вось якія думкі і пачуцці выклікала гісторыя Артёма прыватна ў вас? Мабыць, якія паралелі ўзніклі і пра што адразу захацелася крычаць? Ну, вось тое, што вы ўжо ўзгадалі, што гэта не адзіны такі, не адзіная сітуацыя, не адзіны такі кейс, а гэта шматлікая праблема, якая існуе ў Беларусі і не толькі ў адукацыйных нейкіх інстытутах, але ж і ў школах, і на працы, і дзе б вы не былі. Нават і калі вы не жанчына, нават калі вы і мужчына, але ж у такім уразлівым стане, як вось ён, колькі яму было гадоў 15, гэта уразлівы стан, то ён яшчэ падлетак быў. Вы ў гэты момант не можаце ніяк абараніць сябе. Вас павінны абараняць дарослыя, з якімі вы вось сутыкаецеся, вашы бацькі, вашы настаўнікі. І таму, калі ў грамадстве, як у беларускім, напрыклад, не існуе сістэмнай абароны уразлівых групаў, і нават усіх ад гвалту, а ў нас няма, у нашай краіне сістэмы няма абароны, то мы з такім сутыкаемся не так часта не таму, што гэтых кейсаў няма, а таму, што мы пра іх не ведаем. І гэта вось адзіны выпадак за шматлікіх такіх кейсаў, але ж вось адзіны, аб якім мы даведаліся. Толькі таму, што вось чалавек з'ехаў з краіны, прайшло ўжо 15 год, ён зараз у тэрапіі, і толькі зараз ён вось знайшоў нейкую моц у сябе ўнутры, каб пра гэта паведаміць публічна. І вось неяк ён стаў абаронцай наступных вось дзяцей і падлеткаў, якія зараз абіраюць гэты коледж як месца навучання. Дзякуй вялікі. Давайте трошки паразважаем такое вось пытанне, чаму так часта гвалт адбываецца там, дзе дзеці, падлеткі павінны адчуваць сябе бяспечна. Вось прынамсі вось гэты коледж, так, школа, ці нават там у двары можа такая сітуацыя здарыцца. Калі мы паглядзім на статыстыку, то убачым вельмі жахлівыя рэчы, таму што вось на наш вось як мы ведаем пра гвалт такі падлеткаў ці дзяцей, што ён дзесьці адбываецца, нейкі там маньякі, яны вось там паказваюць нейкія там свае рэчы частныя, але ж большая частка гвалту адбываецца ў хаце. Гэта знаёмыя сям'і, гэта дзядулі, дзядзі, гэта настаўнікі. І гэта людзі, якія вось яны разумеюць, што вось у гэтай сітуацыі гэты там дзіця ці падлетак не можа нічога зрабіць. То бок гэта такая таксама вертыкаль власці, як у беларускім грамадстве існуе. Вось гэта
павінна быць для гэтага гвалту. То бок вось чалавек дарослы, які робіць гэты гвалт, такі ён аўтар гэтага гвалту, ён разумее, што ў яго вось такі карт-бланш, ён можа з гэтым дзіцём, падлеткам ці там жанчыны, мужчыны рабіць, што ён захоча, таму што вось у яго ёсць такая магчымасць, яму за гэта нічога не будзе. А як мы ведаем, што закон пра хатні гвалт той же, да, так не змаглі дамагчыся Беларусі, якія дамагаюцца гэтага ўжо гадамі, я не ведаю, ўжо некалькі дзесяцігоддзяў, напэўна, гучыць гэтая тэма, і гэтага няма. Ну і ўсе шмат якія злачынствы, яны адбываюцца менавіта ў дома, сапраўды так. Вось у гісторыі Арцёма гвалт працягваўся не адзін год. Не адзін раз, прабачце, так, каля года гэта была сувязь. Чаму ніхто не заўважыў? Ці сапраўды такое можна ўвогуле не заўважыць? Як вы лічыце? Можна зрабіць выбар не заўважаць. Калі я адчыніла каментары пад постам пад гэтым рэлсам Арцёма, я ўбачыла, што шматлікія ёсць каментары людзей, якія навучаліся ў гэтым коледжы. І яны кажуць, што ну так, былі такія чуткі, нешта мы такое ведалі, але ж ніхто нічога не зрабіў. І калі вы дарослыя, вы заўсёды зразумееце, што калі вы размаўляеце са сваімі падлеткамі, вы заўсёды зразумееце, што нешта адбываецца не так. І гэта такі кожнадзённы выбар, што ты будзеш з гэтай інфармацыяй рабіць. Ці ты будзеш размаўляць з падлеткам, неяк пытацца зразумець, што адбываецца, задаваць нейкія пытанні, ці ты вось зробіш гэта падлетак, што з яго ўзяць, і пойдзеш далей. З Арцёмам сітуацыя яшчэ складаней, таму што калі я разумею карэктна, то у яго былі намаганні з кім-то паразмаўляць пра гэта, і ад яго так адмахнуліся. І гэта вельмі частая праблема з дзяўчынкамі, якая адбываецца, таму што калі нават і ў сям'і бываюць такія сітуацыі, калі дзяўчынка кажа бацькам ці вось такім дарослым, якім ёсць нейкі давер, што вось нешта такое адбываецца, не заўсёды яны ідуць у міліцыю ўвогуле. Табе гэта ўсё, ты пандумляла там нешта сябе ў галаве. Усё добра. Гэта ён табе так цалаваў, абдымаў, таму што гэта ж дзядзька твой, ён там любіць цябе. І гэта праблема нашага грамадства, у якім у нас няма ніякай адукацыі на гэты конт. Ніякай. Ні для падлеткаў, ні для дарослых. То бок мы не ведаем вось асобныя гэтыя межы, дзе яны нашыя, дзе у іншай асобы. І так з дзецьмі адбываецца. У мяне ёсць дачка, ёй 5 год, і я усім нашым, уся сям'я ведае, што нельга яе абдымаць і цалаваць, калі яна не дазваляе. Калі няма дазволу, а дазвол гэта да, так, можна цябе пацалаваць? Так, можна. Вось гэта такі культура гэтага, як мы кажам, культура согласия в рускай, культура пагаднення, так, у беларускай мове. Гэта вельмі важна. І калі яе няма, калі мы не разумеем пра гэтыя межы, гэта будзе адбывацца зразу ў раз, таму што дзіця, падлетак у меншай степені, але ж дзеці да 10 год яны не разумеюць, калі з імі нешта адбываецца нейкае злачынства, і калі злачынец дарослы, які павінен іх ахоўваць. Вось у гэты момант дзіця думае, што гэта я нешта зрабіла ці зрабіў. Гэта, яны ж заўсёды, дарослы заўсёды правы. Як я магу, это я што-то зрабіла. І тыя дарослыя, якія вось робяць гэтыя злачынствы, яны гэтым выкарыстоўваюць. Яны выкарыстоўваюць гэты міф, таму што яны і кажуць, гэта ты сама мяне так вось там. Это ты на мяне так глядзела, а вось што за спадніца такая кароткая. Але ж калі мы навучаем падлеткаў вось секс асвеце, мы заўсёды кажам, што ў гвалце заўсёды вось уся віна на аўтары гэтага гвалту. Ніколі не на ахвярах, ніколі. Ніякая спадніца, ні колер тваіх там гэтых нагцей, нічога, ні як ты на каго паглядзела, ні што ты сказала, не можа быць вось такой прычынай, чаму нехта можа зрабіць такі гвалт.
Але такі вось з іншага боку, калі паглядзець на гэтую сітуацыю, ўсё зразумела, што ў нас не хапае гэтай адукацыі і ў саміх бацькоў не хапае, асабліва там старэйшага пакалення, дзе там гэтага не было амаль, так? Ну, іх у школе не вучылі гэтаму. Вось, І дома не вучылі. Ну так, быў час, калі пачалі з'яўляцца нейкія псіхалагічныя кнігі, я памятаю, так, напэўна, у кожнага ёсць у бібліятэках, і часам здзіўляешся, што адкуль яны, калі не было інтэрнэту, вось так. Ну, але гэта зноў жа жаданне чалавека самаадукоўвацца, так, і гэта было і раней, і сёння. Хацела вось з іншага боку падысці да сітуацыі. Вось вы кажаце, што у вас ёсць дачка, і вы ёй тлумачыце, што, ну, і ўвогуле ўсім тлумачыце, што трэба запытацца, ці хоча яна, каб яе абнялі, і калі яна не хоча, там не абнімаць, не цалаваць. Добра, але ж дзеці, яны же, ну, растуць, падлеткі, ім усё цікава, яны развіваюцца. І калі складаецца такая сітуацыя, калі, ну, вось дзіця, там, выкладчык, падлетка, запрасіў у госць, ну, цікава, там, так, яшчэ кніжку наліў, як Артём распавядаў. Ну, цікава, што ўсё спрабуюць, так, і такая нефармальная камунікацыя, дзе такая нет. Вось, у гэты час падлеткі шмат усяго спрабуюць. І на пытанне, можна я цябе абдыму, падлетак, у прынцыпе, можа адказаць так. Вось у гэтай сітуацыі што рабіць і што тлумачыць дзецям наконт такіх вось незвыклых сітуацый для іх, пра ўсё новае, пра ўсё, што ім цікава можа быць, так, ну, каб пасля не зламалася ўсё жыццё. Але ж культура згоды, яна не працуе так, што ты вот, паведамляеш, што табе можна абдымаць, і табе ўсё карт-бланш для гэтага настаўніка, што і аральны секс можна, і ўсё астатняе. Не, культура, вось гэта, калі ты пагадняеш, ты даеш згоду на нешта адно. Ці магу я цябе абняць? Так. Пацалунак – гэта іншае. Секс – гэта іншае, і калі мы навучаем дзяцей пра вось гэтай межы і гэту культуру згоды, мы кажам, што у усякім выпадку ты можаш сказаць «нет». На любы можа быць этап, любы, нават і сам ужо у працэсе ты можаш сказаць «нет». Ну, мы размаўляем пра гэта з падлеткамі. Я разумею, што зараз у шматлікіх бацькоў там глаза такі крывавыя ўжо, але ж гэта вельмі важна. Таму і мы навучаем, а не бацькі, таму што для бацькоў гэта сорамна у нейкім такім выпадку вось размаўляць з падлеткамі пра секс, табу, так нельга. І мы размаўляем за іх, таму што гэта вельмі важна, нехта павінен размаўляць з бацькамі, з падлеткамі пра гэта. І мы заўсёды кажам пра то, што у які б момант гэта не адбылося, у які б момант ты не адчула ці не адчуў, што нешта мне не падабаецца так. Мне так не падабаецца, я не хачу больш гэтага. Ты можаш сказаць «не». І вось з культурай згоды вось у такой сітуацыі, калі вось быў нейкі алкаголь, і вось ты ўжо разумееш, што нешта дрэннае адбываецца. Гэта не абавязак прадоўжваць гэта. Ты усякі момант можаш сказаць «стоп». Не, мне гэта не падабаецца. І гэта вельмі важна. І мы трэніруем падлеткаў, каб яны гэта прям вось прям нагавары мне. Войсік мне нейкі так запішы, ты павінен ці павінна гэта сказаць услух, як там кажуць, словамі через рот. Ты павінна і павінен гэта вось сказаць. Я павінна пачуць ад цябе гэтыя словы. І мы пра гэта абавязкова кажам. Але ж у выпадку Артёма ён быў падлетак, настаўнік, гэты вертыкаль вось улады гэтай. Гэта не павінна было адбыцца, нават калі б Артём казаў «так, калі ласка», я ўсё гэта, я жадаю, не, дарослы, на той дарослы, што ён глядзіць у пашпарт, не. Паразмаўляем з табой, калі табе будзе 18 год, і калі я не буду мець над табой ніякай улады. Гэта вельмі важна. Гэта ўплывае і на харасмент на працоўным месцы. Мы па гэтай прычыне мы кажам, што ну, вось нейкія адносіны, гэта цудоўна, калі вы два дарослых чалавека, ці больш, як падабаецца, калі вы ёсць згода, і ўсё добра, і вы там ёсць каханне, цудоўна. Але ж не на працоўным месцы, калі вы там вось гэтая вертыкаль улады ёсць. Таму што гэта заўсёды вось уплывае і на працоўныя становішчы, на працоўныя адносіны і на вашы адносіны
асабістыя. Таму не. І вось вярнуся да гэтага кейсу, гэта не павінна было адбыцца, нават колькі б ён там алкаголю гэтай Артём не выпіў. Это нельга рабіць, калі ты дарослы. Твоя адказнасць. Вось вывучаеш гэтае пытанне, такія кейсы, так, аналізуючы такія кейсы. Можаце сказаць, як працуе ўсё ж гэты механізм віны і сораму ў ахвяраў менавіта, так? Чаму людзі, як Артём, гавораць пра такія сітуацыі праз гады толькі? Ну, гэта шматлікая праблема, таму што, як у нашым грамадстве, вось гэты ссор з хаты выносіць нельзя. То бок у нас пра гвалт нельга казаць нават дарослым жанчынам. Калі ты пачынаеш размову пра гэта, у нас вельмі шмат такой віны на жанчыну ці на ахвяру вось гвалту, неважна, там мужчына, жанчына, надаюць вось ахвяры гвалта, а не аўтару гэтага гвалта. Таму што навошта ты вось пра гэта кажаш? У табе ёсць нейкія меркантыльныя там вось што тебе патрэбна ад гэтага чалавека? Нават калі вось у гэтай сітуацыі, ты думаеш, што яму можа быць патрэбна? Гэты чалавек, Артём, жыве ў Каліфорніі ўжо доўгі час. Яму ад гэтага настаўніка нічога не патрэбна. Ніякіх грошаў, нічога. Яму патрэбна, каб вось іншае. Не было больш ахвяраў ад яго. У яго ёсць вось такая мэта. Яму трэба вельмі гэта прагаварыць, таму што ён у тэрапіі. І нават у гэтай сітуацыі знайшліся людзі, якія казалі, нешта яму патрэбна, навошта ён гэта кажа. Вось. Нават гэты сам выкладчык, Артём же там распавядаў, што звязваўся з гэтым сваім выкладчыкам, так, і ён таксама не разумеў, навошта ён гэта робіць. Вось сказаў, што яго нібыта там звольнілі, але ў каментары, дарэчы, «Зеркалу» ён сказаў, што не звольнілі, а адлучылі ад прыёмнай там кампаніі. Хаця у самым там у гэтым вось вучэбным, так, вучэбным установе, так, коледжа сказалі, што ўсё ж такі нібыта звольна, такая мутная сітуацыя цяпер, так. І цікава, што Артём выйшаў на сувязь і прагаварыў, і размаўляў, і гэта класны кейс, я лічу, калі ўсё ж такі праз час чалавек усё ж такі вырашае нешта казаць. Ён не проста толькі піша там пост у Фейсбуку, а ён зрабіў вельмі, я пра гэта раней сапраўды сама не ведала, хоць і там сутыкалася з рознымі сітуацыямі там у знаёмых, у людзей, пра якіх мы пішам, гаворым пра тое, што ён патэлефанаваў, напісаў, выйшаў на кантакт, каб той нешта там прагаварыў, і ўжо былі свежыя сённяшнія, так, гэта было. Вось, і гэта вельмі важна, напэўна, вось пра гэта думаць, калі ёсць жаданне, неяк там асвежыць гэтую там гісторыю, нешта ўсё ж такі зрабіць, каб такого не паўтаралася. Што вось, дарэчы, таксама у каментары мы ўжо сказалі, так, што такая вельмі мутная сітуацыя, незразумела, што з гэтым выкладчыкам. Мы ведаем, што ў нас вяртаюць, гэта не першы кейс нават з беларускімі выкладчыкамі. Калі спачатку нібыта ён там не працуе камісія, усе мы памятаем гэтую сітуацыю у тым жа ЕГУ. Вось, пасля раптам хоп, выкладчык на месцы, так вырашылі. Я таму запытала сёння ў этэры нашаму звычайнай раніцай. Вось для тых, хто кажа мне пра нейкія бенефіты, якія ахвяра палучае з вось такого апублічвання такіх кейсаў. Я вось такое пытанне задала, і ніхто мне не адказаў, ні аднага адказу не было. Ці ёсць у вас прыклад у беларускім грамадстве, калі жанчына ці мужчына расказаў пра вось сітуацыю гвалту, і ў яго вось нейкія бенефіты на яго пасыпаліся. Працоўныя кантракты, грошы, вось нешта, вось такі кейс, за якім вось пайшла бы цэлая, не ведаю, хваля такіх вось заяў, такіх кампрамату всякага, можа і несапраўдных гісторый. Вось нешта такое хоць раз адбылося, калі ў нас была гэта культура адмены, аб якой заўсёды кажуць, дзе яна? Яна з намі ў адным пакоі зараз знаходзіцца. Дзе гэтая культура адмены? Дзе хоць адзін вось кейс, калі ахвяра гвалту, вось яна, не ведаю, як
царыцы на троне села бы. Але пра гэта вельмі часта кажуць, так, што нібыта там вось яны нешта вось атрымліваюць, што не зразумела. Адкажыце, што? Але мала кажуць пра тое, што чалавек ужо сутыкнуўся з гвалтам, калі быў там падлеткам, там неважна, падлеткам сёння, так? Вось і пасля нават прагаворваючы, ён адчувае нават недзе самагвалтаванне, бо гэта ж вось трэба агучыць, чалавек жа разумее, што пасля пасыплюцца каментары, будзе вельмі шмат увагі, магчыма, будзе агрэсія, магчыма, недзе. І ў нашым грамадстве ўсе разумеюць, што ёсць яшчэ і помста. То бок помста блізкім, помста гэтаму, так? Вось і ці будзе, ці не будзе гэта, так? Вось і вось на гэтага смелага чалавека, які нарэшце адважыўся ўсё ж такі выратаваць там іншых, вось сыплюцца такой, нет, ты нешта хочаш. Беларускае грамадства вельмі траўмаванае вось гэтай сітуацыі такой несправядлівасці, ці можна так сказаць. Ну, то бок мы звыкліся з ёй. Яна для нас не толькі ў сітуацыі гвалту, але ж і дзяржаўнай гвалту асабліва. Мы настолькі звыкліся з тым, што ніякага правасуддзя не будзе, не існуе ў Беларусі, што шматлікія такія сітуацыі гэтай несправядлівасці мы вось з'ядаем. А што ты зробіш? А што ты навошта вось ісці ў міліцыю, што ты зробіш? Таму гэта вельмі і таму вось гэтае пытанне яно не павінна існаваць. А чаму так вось некая выкладчыца нават напісала ў каментарыі да Артёма Рылс, а чаму толькі зараз? І я была ў шоке. І я вось напісала гневны каментар, я вельмі не часта так раблю, але ж я говорю, а чаму вось столькі? Артём вельмі карэктна адказаў, больш карэктна, чым я. Ён ёй адказаў, а чаму столькі гадоў маўчаў коледж, які ведаў пра гэта ўсё? Пра гэтыя чуткі ўсё ведаў. Чаму коледж нічога не рабіў на працягу 15 гадоў як мінімум? Чаму чаму вы мне гэтую віну дадаеце? Это вельмі добры адказ. Так, сапраўды так. Вось вы кажаце пра тое, што трэба размаўляць з дзецьмі, бацькам трэба. Мы можам збоку казаць. Трэба. Мы людзі, якія там, не ведаю, там пазналі ДЭН, там нейкі там нешта там даведаліся, як размаўляць з дзецьмі, так, они там могуць зверху казаць, вось трэба размаўляць. Але тое, што адбываецца у сем'ях у Беларусі і не толькі ў Беларусі, паказвае нам тое, што вельмі шмат няпоўных сямей, вельмі шмат сямей там, дзе ёсць гэта ж самае там гвалт, так, менавіта хатні гвалт. Далёка не ўсе, нават адукаваныя бацькі ведаюць і гатовыя размаўляць са сваімі дзецьмі. А ці гатовая, напрыклад, беларуская школа сёння, так, размаўляць з падлеткамі пра бяспеку і межы, і як павінна быць? Для гэтага павінна прызнаць, што праблема існуе. А ў нас жа няма праблемы, да, у такіх бярам. Няма праблемы з гвалтам увогуле, няма праблемы з гвалтам з падлеткамі, з дзецьмі, няма праблемы з хатнім гвалтам, няма праблемы з дзяржаўным гвалтам. А калі праблемы няма, то навошта нешта рабіць? Можна вось такія новыя урокі з гэтага ці з апошняга ўжо года былі такія больш ваеннай адукацыі, больш грамадскай, любві да дзяржавы, больш патрыятычных гэтых урокаў. Вось такое павінна быць так. А абарона дзяцей навошта? Ад каго абараняць? У нас все добра, у нас няма ніякіх праблемаў. Калі мы не кажам пра праблему, так і праблема ніякай не існуе, так думае дзяржава. Таму вось кніжка, якую мы напісалі з Кацярыны Денісавай, таму яна забаронена, таму што мы там пра гэта кажам, пра гэтыя асабістыя межы. Мы разумеем, што беларускія бацькі, на жаль, не могуць пра гэта размаўляць са сваімі дзецьмі, таму што з імі ніхто не размаўляў. Мы не дадаем віну бацькам, мы кажам, окей, мы тут, вось мы з вамі, дайце вось кніжку, хай падлеткі пачытаюць. Не, давайте забаранім такую кніжку. А то ж там напішуць, што існуе праблема педафіліі, а ў нас няма ніякай праблемы. Гэтая кніжка, там хлусня напісана. Гэта ваша Марына экстрэмістка. Не, таму ніякага вырашэння гэтай праблемы ў Беларусі з гэтым рэжымам не будзе, таму што яны ніколі не прызнаюць, што гэтая праблема існуе. Вось, напрыклад, у сітуацыі, калі выкладчыка, допустим, гэта праўда, яго звольнілі.
там на час ці назаўсёды ціхенька неважна, так? Ніхто ж не сказаў прабач, калі ласка, ніхто з улады гэтага коледжу не сказаў, што мы супраць гвалту, ніякага гвалту у адукацыйнай установе не можа існаваць ніколі. Ні адзін выкладчык ці выкладчыца не будзе працаваць. Не, што яны зрабілі? А ў нас такого ўжо няма. Ну так, нібыта там гумачкай пацёрлі і ўсё, і пайшлі далей. Якую адказнасць павінна несці адміністрацыя навучальных устаноў у выпадках гвалту і як павінна рэагаваць сама дзяржава? Нам трэба вельмі добрая і велізарная рэформа гэтай судебнай сістэмы, але ж у нас павінны быць такія законы, якія ахоўваюць і падлеткаў, і дарослых ужо ад гвалту, ад харасменту, ад дамаганняў сексуалізаваных. Гэта павінна быць сістэмай. Гэта павінна пачацца з адукацыі. Вось зараз у дзіцячым садку маёй дачкі ёсць такія велізарныя плакаты, на якіх вось для дзяцей і для дарослых такая вось памятка, як трэба, як нельга кранацца дзяцей. Ну, то бок, ёсць гэтая pants rule, правіла бялізны, мы можам так аб гэтым казаць, хто можа і хто не можа бачыць, што ў цябе пад бялізнай. Гэта такое правіла, якое дзецям з 3гадовага ўзросту ўжо трэба тлумачыць. І гэта вельмі важна, таму што гэта вось і пра гэтыя межы, і пра адказнасць дарослых, каб дарослыя таксама бачылі. У нас ёсць правілы, нельга чапаць і сваіх і чужых дзяцей там, дзе не трэба. Не, вось ёсць гэтыя правілы, мы павінны імі карыстацца, таму што гэта пра бяспеку. Вось, то бок павінна быць адукацыя, павінна быць такая рэформа вялікая гэтай судебнай сістэмы, і ў гэтай сістэме адукацыя, у якой адбылося такое, яна павінна прайсці нейкія такія тэсты, нейкі аўдыт на тэму, наколькі бяспечна навучацца ў гэтай установе. І раз такое адбылося, вось нешта трэба пафіксіць, нешта пайшло не так. Вось, ну і такія настаўнікі павінны быць не толькі звольненыя, але і павінна быць забаронена праца ў адукацыйных установах увогуле. Дзякую за гэтыя словы, за гэтае меркаванне і за гэтую, у прынцыпе, прапанову, так, нашай дзяржаве, наколькі можам прапаноўваць, так, наколькі гэта чуваць. Я нагадваю, што вы можаце пакідаць свае пытанні пад гэтым стрымам. Дзякую вам ужо за гэтую актыўнасць. Памятайце пра сваю бяспеку. Вожык Патрыёт. Пытанне гендернай роўнасці. Чаму, калі Марына па нейкай прычыне не можа быць падчас эфіру в обычном утре няма замены? Няўжо іншыя беларускі не гатовыя так рана прачынацца? Дражэнькі Вожык Патрыёт, я не ведаю. Просты адказ не ведаю, чаму не быў. Ну, можа, Канстанцін ужо такі велізарны ўжо прафесіянал, што ён можа сам працаваць, мне адной працаваць мне вельмі складана, я не журналістка, таму я заўсёды прашу нейкую замену, калі у Канстанціна не атрымоўваецца. Але ж ён добра праводзіць стрымы і без мяне, таму самастойна. Так. Самастойна. Канстанцін, прывітанне табе. Калі браць пытанне гвалту, той же Вожык Патрыёт працягвае, ці сённяшняе грамадства будзе ўспрымаць сур'ёзныя кейсы, калі гвалт здзяйсніла жанчына ў дачыненні мужчыны, бо ў дэмакратычных краінах такія кейсы публічаць рэгулярна. Канешне, калі мы кажам пра нейкія законы, пад іх падходзяць усе. Няма такога, што закон супраць гвалту, ён кажа, вось жанчыну гвалціць нельга, а мужчынаў можна. Давайте гвалціць мужчыну. Я такіх законаў не видела ні адзінага разу. Не, калі мы кажам пра гэтыя законы, яны для ўсіх. Можа, тут яшчэ пытанне з такой падкавыркай і пра эмацыйны гвалт. Думка яшчэ пра сучасную Беларусь і сучаснае заканадаўства там і арыентацыя, у прынцыпе, шмат у якіх законах, не паўсюль, але шмат, так, патрыархальная і з акцэнтам так на тое, што вось пра мужчын кажам, пра мужчын там мужчынам дапамагаем, так, а жанчыны там, ну, нешта там робіць, там яшчэ, што не будзе такое, што наадварот будзе выпяшвацца такія гісторыі. Вось, напрыклад, пра жанчын-ахвяр мы не гаворым, а пра у патрыархальным такім
там свеце, у дзяржаве, у Беларусі менавіта наадварот, калі нешта зробіць жанчына, абавязкова пра гэта напішуць, абавязкова зробіць яе, ну, не зробіць, а там пакараюць і апублічыць гэта. Ну, я такога не бачыла. Я кожны раз, калі гляджу на такія публічныя кейсы харасменту і гвалту, гэта заўсёды, калі мужчына пра гэта кажа, а мужчына ў Беларусі пра гэта, ну, я не ведаю, што як ён можа пра гэта гаварыць, таму што ён сутыкаецца з гэтай патрыархальнай парадыгмай мачо-мэна, якому нельга плакаць, нельга скардзіцца, нельга уставаць, нельга паміраць, але ж яны паміраюць на 10 гадоў раней, чым жанчыны. Але ж вось у сучаснай Беларусі я не ведаю, як мужчына можа сказаць, што яго згвалтавалі. Гэта вельмі было б сильна. І таму наадварот гэтым прыкладам, гэтым кейсам больш увагі яны вось прыцягваюць. Таму што, ну, вось, калі гэта адбываецца, што ж там зусім у гэтай краіне. А жаночыя кейсы, яны адзін за аднім адбываюцца. Таму што гэта велізарная праблема. Мы нават і не ўяўляем, наколькі гэта велізарная праблема. І яны, ну так, ну зноў да каго-то там кагосьці згвалтавалі, зноў там да кагосьці дамагаліся. Ну, што гэта за сітуацыі? І па майму персанальнаму вось погляду, я гэта бачу, я калі адчыняю каментары, я думала, што больш каментароў будзе такіх злобных пад асноўным відэа Арцёма, але ж большая частка гэта такая падтрымка і ад жанчынаў, і ад мужчынаў, ад усіх. З жаночымі кейсамі харасмента, на жаль, усё ж такі там 50% на 50%, 50% падтрымкі, 50% вось такога лайна, прабачце. Ну, я магу сказаць, што у нас таксама тут ёсць шмат падтрымкі ў каментарах. Там Віктор К. піша, што некаторыя каментуючыя сітуацыю з Арцёмам. Віктор К. піша, што некаторыя нават цераз 15 гадоў пасля працэсу кажуць не, асабліва калі працэс адбываўся з нейкім зрабіўшымся багатым і знакамітым. Вось такія бываюць яшчэ. Таксама сітуацыя. Гэта вельмі частая сітуацыя, таму што, ну, вось, опять, гэтая вертыкаль улады – гэта база для харасменту на дзяржаўным узроўні. То бок, мы не ведаем, як шмат гвалту адбылося па віне улады беларускай, шматлікай. Міністраў, нейкіх там дружкоў Лукашэнкі, самого Лукашэнкі. Мы не ведаем, і вось пакуль рэжым будзе ва ўладзе, мы нічога не даведаемся пра гэтыя кейсы. На жаль. Так, вось попчык Орех піша сваё меркаванне, што гэта вельмі... Это печальная цель, благородная. Человек готов за 3 недели сделать то, чего не смогли за 5 лет. Ну, в принципе, так. За 15 гадоў, так. Да. Так, ясна. Мы яшчэ паспрабуем вярнуцца да каментароў. Вы працягваеце пісаць, задаваць свае пытанні. Пакуль перайдзем яшчэ да адной тэмы. Пакуль адны баяцца расказваць пра гвалт, іншыя адкрыта здзяйсняюць яго і атрымліваюць пагоны. Прыклад, гэта экс-кіраўнік Губазіка Андрэй Паршын, які ў 2022 годзе ў Мінску страляў падлетка на вуліцы, проста ў двары. А ўжо ў 2024 стаў генералам. Тут я мушу нагадаць. Здарэнне адбылося каля жылога комплексу «Каскад». Па адной з версій Паршын спрабаваў прагнаць падлеткаў з лаўкі каля пад'езда. Ну, просто вырашыў пастраляць, прагнаць. Ён стрэліў у нагу аднаму з іх. 16-гадовага хлопца давялося шпіталізаваць. Сілавікі ў тэлеграм-каналах сцвярджалі, што зброя была траўматычнай. Я да гэтага часу не разумею, якая розніца. Праз нейкі час бацькоў параненага падлетка прымусілі сказаць на відэа, што стральба ў іх сына была правільнай рэакцыяй. Беларусь. Яны папрасілі прабачэння, Паршын за стральбу пакараны не быў, у прынцыпе, а цяпер ён ужо генерал-маёр міліцыі. Як бачым, стрэлы па падлетках не перашкаджаюць рабіць кар'еру ў лукашэнкаўскай сістэме. І гэта паказвае, што ў Беларусі гвалт не толькі не караецца, ён часам узнагароджваецца, так і не заўважаецца проста, у прынцыпе, так. Памятаеце гэтую гісторыю? Ну, так.
Вось гісторыя Артёма Каўрыгі, гісторыя хлопца, якога падстрэліў былы губазавец, пра то, як чалавек застаецца сам-насам з болю, а сістэма маўчыць. Логіка гвалту і маўчання працуе ў іншых сферах. Падлетка могуць прымусіць маўчаць, але, напрыклад, у жанчыну ў турме можна прымусіць проста замаўчаць, зламаць, пазбавіць голасу, гонару, базавых чалавечых патрэбаў. Гвалт над жанчынамі ў беларускіх калоніях адбываецца пад выглядам пакарання. Іх часта пазбаўляюць нават самых патрэбных сродкаў прыватнай гігіены, поўнае падпарадкаванне, прыніжэнне, вось такі кошт за інакшасць, за грамадзянскую пазіцыю, нават за тое, што ты проста жанчына. Марына, што вас уражвае больш за ўсё, калі вы даведваецеся гісторыі беларусак, якія там сядзелі ці ўсё яшчэ сядзяць у нашых калоніях і турмах? Я не ведаю, як яны вытрымалі гэта ўсё нават. Таму я больш за ўсё не ведаю, як гэта адбываецца ў сучасным 21 век. Ён яшчэ існуе, 25 год. І вось краіна амаль у цэнтры Еўропы, вось такое адбываецца. А палітвязанкі, на жаль, вось і у нас жа вельмі частая такая рыторыка дзяржаўная пра тое, што жанчыны нашы цудоўныя, жанчыны нашы прыгожы, мы так з вамі і жанчынам менш у турму садзяць, і срокі вось гэтыя менш жанчыначкі, нашы жанчыначкі. А потом выходзяць жанчыначкі і расказваюць пра гвалт у турмах, пра тыя то, як да іх адносіліся ў турмах, як яны таскалі гэтыя велізарныя, не ведаю, што яны там, коробкі. Нехта з былых палітвязанак нам расказваў пра гэтыя сітуацыі, калі яны ўсё там населі. То бок мужчыны і жанчыны, якія працавалі ў гэтых турмах, стаялі, глядзелі, як жанчыны, у якіх ужо здароўе не вельмі добрае, таму што яны здарылася з ім гэтая турма, як яны населі цяжкія рэчы. Вельмі вось так патрыархальненька казаць з аднаго боку, што нашы жанчыны святочныя, нашы прыгожыя, нашы упрыгожванне нашага калектыва, а з іншай стараны тыя жанчыны, якія неўгодныя гэтаму рэжыму, мы з імі такое будзем рабіць, што вам не спадабаецца. Таму вы, жанчыны, павінны быць прыгожымі, але ж вы павінны быць яшчэ і такімі, як нам надо. Вось у вас ёсць пратакол, якімі вы павінны быць, калі ласка, карыстайцеся, а не вось у вас там акрэсціна, гомельская турма, вас чакаюць. А тое, што вытрымліваюць палітвязанкі беларускія, якія сутыкнуліся з гэтым рэжымам, у нас, на жаль, у нас ужо ёсць шматлікія доказы таго, якія рэпрэсіі супраць іх адбываюцца ў турмах беларускіх. Ну, гэта ўсё ад адзіночных гэтых камер до прабудкі гэтай уначы, до вельмі халодных палоў, на якіх яны павінны сядзець, ну і да адсутнасці лекараў, гінекалогіі добрай, ну, то бок жанчына можа ўтраціць не толькі там свабоду, не толькі час, але і рэпрадукцыйныя функцыі. І гэта такі цынізм дзяржаўны. Калі вы, што яны кажуць з тэлеэкранаў? Калі ласка, ражайце, вось нават са школы зышлі, ражайце, навошта вам гэтая адукацыя вышэйшая? Ражайце зараз. І тым жа часам вось у вас там сядзіць некалькі соцень жанчын, палітвязанак, якія, можа бы, і хацелі. Хто ведае. Нехта з іх, канешне, б хацеў. Але ж у іх няма такой магчымасці, таму што яны сядзяць там на гэтым халодным бетонным палу і ўсё. І яны страчваюць рэпрадукцыйную сваю функцыю, з якой вы так бегаеце, цешыцеся. На гэта мяне больш за ўсё бесіць. Я сёння, калі рыхтавалася да гэтага эфіру, я таксама думала пра дзяржаву, пра ўсе гэтыя там «Мои дорогие жанчыны, мои дорогие женщины, віншую вас з 8 марта». Ну, жаночы прэзідэнт, так? Як вы ацэньваеце стаўленне самога Лукашэнкі да жанчын? Ён кінуў жонку, мае пазашлюбнае дзіця, якім не адно, можа і не адно. Ну так. Публічна называе Святлану Ціхановскую катлетніцай, так? Гэта асабістае нешта ці гэта палітычны, важны палітычны сігнал? Ну, ён сексіст увогуле. Ён такі, нават і не, вось бывае, нехта кажа, вежлівы сексізм. Не, ён і не вежлівы сексіст. А тое, што ён кажа пра жанчыну, гэта такое. Яго
пробачьте, я перейду на российскую, такое глубокое убеждение в том, что женщина хуже, женщина горш за яго. Яго самый велізарны комплімент, які ён зрабіў Качанавай, гэта і што было? Ну, вось, не жаночая гэта справа прэзідэнцкая. Ну, вось, толькі вот Качанова. Ну, Качанова гэта ж амаль што мужчына. Як вам такі комплімент падабаецца? І гэта самае велізарнае, самае добрае слово, якое он можа сказаць у бок жанчын. Таму ён сексіст, адначасова з гэтым такі. Ён выкарыстоўвае жанчын, каб яны за ім смецце падметалі. То бок ён нешта там нагаворыць дурніцу нейкую, і вось яны за ім ходзяць. Качанова, Ермошына, Петкевіч і вось шматлікія жанчыны, якія яны прадаюць яму легітымнасць яго сексізму. То бок яны і самі, можа, ўжо нешта разумеюць, але ж нічога не могуць з гэтым зрабіць, яны вось частка гэтага рэжыму. І тое, што ён кажа пра жанчыну, я не ведаю, што яшчэ можа зрабіць мужчына, каб паказаць, што ён сексіст. Вось ён такі. Энцыклапедыйны сексіст. Як гэта ўсё ўплывае на тое, як жанчына ўспрымаецца ў прынцыпе ў дзяржаўнай сістэме, у сілавых структурах, у судах, і на звычайных іншых працах. Сваімі калегамі, самой дзяржавай і гэтак далей. Увогуле з жанчынамі ёсць такая сітуацыя ва ўсіх краінах, што ёсць гэты, як мы кажам, glass ceiling, шкляны потолок. Так. То бок, калі жанчыны не могуць прабіцца на вышэйшыя такія пазіцыі, на топ-пазіцыі, і гэта адбываецца ва шматлікіх краінах. Але ж у Беларусі гэта на дзяржаўным узроўні не толькі існуе, але ж і артыкуліруецца гэтым прэзідэнтам, давайте у кавычках скажам. Калі ён кажа, што ў нас краіна і канстытуцыя не пад жанчыну-прэзідэнтку, вось табе галоўны гэты потолок. Всё, ты вышэй за гэта не прыгнеш. Таму у нас на вышэйшых пасадах не так шмат жанчынаў. На міністэрскіх пасадах, на такіх вялікіх, у якіх я б хацела казаць, што у якіх ёсць магчымасць на нешта ўплываць, але ж у нас на міністэрскіх пазіцыях няма магчымасці на нешта ўплываць. Таму, вось такая пазіцыя жаночая. Яна павінна ражаць, яна павінна ўпрыгожваць, яна павінна смецце падціраць пад табой. І ўсё того. То бок гэта такая функцыя абслугоўваючая. Вось, жанчына абслугоўваючая функцыя добра, але ж не больш за тое. Прыгожваць, абслугоўваць. Выконваць усе загады, жаданні. Канешне. Нават яна можа працаваць, і беларускі працуюць больш за мужчыну. Аб гэтым і Белстат кажа, што беларускі больш адукаваныя, больш працуюць, чым мужчыны. Але ж гэта не ўплывае на вялікія пасады. Ты можаш працаваць колькі ўгодна на сваім жаночым месцы. І заробак у тебя будзе як у жанчыны, на 30% менш. Па Белстату. Гэта даже не мы. Гэта не фемкі вашыя кажуць. Да. Гэта не толькі па Белстату, гэта часта адбываецца і ў прыватных канторах розных, і ў маленькіх калектывах. Вось, і... да. Балючае пытанне. Як мы можам зрабіць так, каб жанчыны, якія вось сутыкаюцца, я вяртаюся да калоніі, сутыкаюцца з праблемамі там інтымнымі, там, гігіенічнымі, калі яны не атрымліваюць нейкія сродкі гігіены, так, те ж самае, пракладкі, так, за імі ж назіраюць яшчэ з гэтымі. Я не разумею, гэта проста маньячная нейкая такая сістэма. Што мы можам рабіць сёння, звычайныя людзі, каб гэтая сітуацыя змянілася, не знікла з інфармацыйнай прасторы? Казаць пра гэта. Каб яны не сядзелі не толькі фізічна, але і сімвалічна ў цішыні. На жаль, мы нічога не можам зрабіць, акрамя таго, каб пра гэта бясконца казаць і казаць. У этэрах, у артыкулах, у соцсетках, зварочваць увагу нейкіх палітыкаў, медыйных асобаў. Нічога нам, на жаль, не застаецца. Дагэтуль я дапамагала цудоўнай арганізацыі «Палітвязанка». На жаль, яны вось такі на гэты момант сваю дзейнасць прыастанавілі, і Евгенія Доўгая. Яны асабіста займаліся тэмай беларускіх палітвязанак. Толькі вось
толькі іх артыкулы, толькі іх публікацыі ў соцсетках нам расказалі пра гэту сітуацыю з пракладкамі і тампонамі. Яны першыя, хто пра гэта пачаў крычаць, таму што калі сядзіць у Беларусі больш за 1000 палітвязней, то бок пра пракладкі не шматлікія журналісты вельмі жадалі слухаць, але ж гэта вельмі важна, таму што гэта вельмі такая асобная рэпрэсія супраць жанчынаў, якія выйшлі шматлікія на гэтыя пратэсты жаночыя, з імі асабліва вельмі жорстка да іх адносяцца ў гэтых калоніях. Яны ж выдумляюць нейкія заўсёды рэпрэсіі такія вельмі балючыя. Адсутнасць доступа к нармальнай гінекалогіі, к нейкім там медыцынскім штукам, от лекарств до средств гигиены, это все конкретно против женщины. Это все конкретно супраць жанчыну. І гэта ўсё не ад таго, што там нейкі адзін сексіст у гэтай турме сидзіць на Валдаркі ці дзе, ці ў Гомеля, а таму, што адзін сексіст сидзіць ва ўладзе, і ён захваціў весь рэжым, яму падпарадкоўваецца, і гэты сексіст з яго пагаднення гэта ўсё адбываецца. І таму, калі ён кажа: что, издеваются над политзаключенными? Даже не говорит, над заключенными никогда. Я не знал. Все ён ведае, ён все ведае. Дарэчы, ёсць прапановы тут у каментарах, я гляжу так, напрыклад, на пытанне, што ж рабіць у такой сітуацыі, чым мы можам дапамагчы, адказваюць тым, што можна выйсці, напрыклад, на мітынг у Варшаве. Глядзіце, любыя інструменты, на якія у вас хопіць сілаў зараз, гэта добрыя інструменты. Мне вельмі не спадабаецца, калі мы начинаем спрачацца вось у гэтым поле, а вось лепш так, не лепш так, а вось лепш санкцыі, не лепш дамаўляцца. І рабіце. Не спрачайцеся, рабіце. Вось як вам падаецца, і вам падаецца, што мітынг у Варшаве гэта добрая прапанова, зрабіце, калі ласка, мы падтрымаем. Мы асветім гэты івент, мы раскажам, афішу вашу пакажам. Зрабіце, калі ласка. Гэта то, чаму мне вельмі спадабаўся наш 20-й год, таму што не было адзінага інструменту. Былі і двары, былі і чацікі, былі і айцішнікі, і айці-рашэнні. Нейкія інструменты, былі і пратэсты, і жаночыя, і такія, і сякія, і гэта было добра. Таму што мы ўсе розныя, і гэта нармальна. Не павінна быць вось адзінай нейкай такой стратэгіі. Мы розныя, даражэнькі мае, і таму на што хопіць у вас сілаў, калі ласка, рабіце. Дякую. Яшчэ каментары и по первой ситуации, по другой. Меня изнасиловали в 5-летнем возрасте соседские мальчики. В итоге взрослые между собой договорились, окупились. И меня сделали виноватой. Сама мама с детства называла меня проституткой и шалавой. Вот такие есть комментары. Тут нешта... Што ты скажешь, акрамя таго, што мне вельмі жаль, што з вами гэта адбылося. Гэта абсалютная несправедливость, и ни один ребенок не должен с таким столкнуться. И я спадзяюся, что вы найшлі свайго ці сваю тэрапеўтку і змаглі з гэтым жыць. Вы ўжо жывеце. Гэта вельмі важна, каб вы продолжали жить в любом случае и пытались помогать себе любыми возможными способами. Просто помните, что это абсолютно несправедливость. Ни один ребенок, что бы он ни сделал, не виноват в насилии. Нельзя заслужить насилие. В насилии всегда виноват только автор насилия. Это такая база. Вот без этой базовой установки мы дальше никуда не пойдем. Дякую. Яшчэ пытанне. Марына часто казала, што наше грамадства не гатовае неяк дараваць памылкі жанчынам. А сітуацыя з Сергеем Ціханаўскім паказвае, што грамадства не падзяляе памылкі на гендера. Мы ўвогуле не... Так, з аднаго боку пагаджуся з вами, таму што у нас нашы адносіны да памылак вельмі негатыўныя. Для нас памылкі гэта, ўсё, гэта катастрофа. Мір рухнуў, рэпутацыя рухнула, і з хаты не буду выхадзіць ніколі. Але ж з жанчынамі і мужчынамі ў палітыкі адбываюцца па-рознаму. Вось ці вы хоць раз убачылі, можа і нехта ўбачыў, але ж не так шмат каментароў вопратцы Сергея, ці ён з макіяжам, ці без макіяжу, а вось што ў яго з нагцямі, а прычоска, а вось што.
калі Святлана выходзіць кожны раз з 20-го года, куды б яна не выйшла ў публічнае поле, ёй заўсёды нешта такое пішуць, заўсёды. Гэта вось просто розныя меры. Мужчынаў упершыню судзяць па іх словах, па іх працы, па іх праграме, па іх дзеяннях, потому што яны робяць ці не робяць. Жанчынаў судзяць і потому што яны робяць, але ж упершыню вопратка. А як яна там, ну прабачце, вось гэтае слово існуе. Fuckable or not fuckable. Так, ебабельная ці не ебабельная. І гэты крытэрый існуе ў палітыке. Да жанчын яго дадаюць. То бок табе, каб пачулі нават рэчы, які ты прапануеш, што ты там прапануеш ці не прапануеш, ты яшчэ павінна прайсці гэты фільтр. То бок ты павінна быць маладой, але ж не сильно маладой, таму што ты не павінна быць дзяўчынкай, худой, але не сильно худой, таму што калі ты будзеш сильно прыгожай, кажуць, што ты на гэту нехт тебе паставіў, перад кім ты дагэтуль была на каленях. І вось да кожнага твайго выхаду будуць вось дакапвацца. За ўсіх ракурсаў тебе будуць глядзець, пакуль не пачуюць яшчэ тое, што ты скажаш. А калі ты яшчэ і скажаш нешта, Святлану Ціхановскую таксама ацэньваюць па тым словам прапановам, што яна кажа, але ж ёй яшчэ дастаюцца з іншага боку. Дзякуй вялікі. Гвалт гэта не толькі пра боль, гэта пра уладу, пра кантроль і пра тое, хто мае права гаварыць, а хто павінен маўчаць. Але маўчанне больш не працуе. Сёння кожны голас працуе як камень у сцяну маўчання. Гісторыя Артёма, гісторыя жанчын у калоніях, гісторыя тых, хто здзекаваліся, гэта не пра асобных людзей, гэта пра сістэму, якую патрэбна разбураць. Калі вы перажылі гвалт, вы павінны разумець, што вы не вінаваты, вы маеце права на голас. І калі вы маўчалі доўга, вы ўсё роўна маеце права загаварыць сёння. І усе нармальныя людзі вас падтрымаюць. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што ў нас у гасцях сёння была пісьменніца і асветніца па гендерных і сацыяльных правах Марына Ментусава. Пры мікрафоне працавала Марыя Вайтовіч. Заставайцеся з намі. Дзякуй.